Чацвёртая кніга цароў, раздзел 3. Ярам, сын Ахаба, узяў уладу над Ізраэлем у Самарыі на 18 год Езафата, цара Юдэі, і цараваў 12 гадоў. І дапускаўся ён усякага ліха перад Господам, але не так, як бацька яго і маці, бо ён прыняў слуп Баала, які зрабіў бацька яго. Трываў ён, аднак, у грахах Ерабаама, сына Набата, які навучыў грашыць Ізраэль і не адступіў ад іх. Амеса, цар Мааба, гадаваў многа жывёлы і даваў цару Ізраэля 100 000 авечак і воўну са 100 000 бараноў. Але пасля смерці Ахаба ён парушыў дагавор, які меў з царом Ізраэля. Такім чынам, цар Ярам выйшаў у той дзень з Самарыі і зрабіў агляд усяго Ізраэля. І ў дарозе ён паслаў Езафату, цару Юдэі, пасланцоў, паведамляючы: «Цар Мааба узбунтаваўся супраць мяне. Ці не хочаш пайсці са мною ваяваць супраць Мааба?» Той адказаў: «Пайду. Як ты, так і я, як твой народ, так і мой народ, як твае коннікі, так і мае коннікі». І запытаўся: «Якой дарогай мы пойдзем?» А ён адказаў: «Праз Эдомскую пустыню». Такім чынам рушылі цар Ізраэля і цар Юдэі, і цар Эдома, і ішлі па дарозе 7 дзён. І не было вады ў войска, ані ў жывёлы, што ішла за імі. І сказаў цар Ізраэля: «Бяда! Сабраў Господ 3 цароў, каб выдаць у рукі Мааба». І запытаўся Езафат: «Ці няма тут прарока Господава, каб праз яго спытаць Господа?» І адказаў адзін з паслугачоў цара Ізраэля: «Ёсць тут Элісей, сын Сафата, які паліваў вадой рукі Іллі». І кажа Езафат: «Ён мае слова Господа». І пайшлі да яго цар Ізраэля, і Езафат, і цар Эдома. І сказаў Элісей цару Ізраэля: «Што табе да мяне? Ідзі да прарокаў бацькі твайго і да прарокаў маці сваёй». І сказаў яму цар Ізраэля: «Ці ж не сабраў Господ 3 цароў гэтых, каб аддаць іх у рукі Мааба?» І сказаў Элісей: «Жыве Господ магуццяў, перад абліччам якога я стаю. Калі б я не паважаў Езафата, цара Юдэі, не звярнуў бы ўвагі на цябе і не глянуў бы. Цяпер жа прывядзіце да мяне гусляра». І калі гусляр зайграў, усклаў на Элісея руку Господ, і ён пачаў прамаўляць: «Гэта, кажа Господ, выкапайце ў гэтай лагчыне равы побач равоў. Бо гэта, кажа Господ, не ўбачыце ветру ані дажджу, і лагчына гэтая запоўніцца вадою, і будзеце вы піць, і ваш статак, і ваша жывёла. І гэтага яшчэ мала ў вачах Господа. Выдасць таксама ён Мааб у рукі вашы. І вы зруйнуеце ўсе гарады ўмацаваныя, і ўсе гарады лепшыя, і вы пассякаеце ўсе пладаносныя дрэвы, і засыплеце ўсе крыніцы водаў, і ўсе добрыя палі закідаеце камнямі». Такім чынам сталася раніцай, калі звычайна складаецца ахвяра, і вось вада пацякла дарогаю Эдомскай, і запоўнілася зямля вадою. І ўсе маабцы, даведаўшыся, што падыходзяць цары, каб ваяваць супраць іх, склікалі ўсіх здатных насіць зброю, ды сталі на мяжы. І вельмі рана ўстаўшы, яшчэ на ўзыходзе сонца, на ўзвышшы, убачылі маабцы насупраць ваду чырвоную, як кроў. І закрычалі яны: «Гэта кроў сечы! Цары змагаліся паміж сабою і пазабівалі адзін аднаго. Цяпер хадзем па здабычу, маабцы!» І пайшлі яны ў лагер Ізраэля. Падняліся ж ізраэльцы і ўдарылі маабцаў так, што тыя кінуліся перад імі ўцякаць. Такім чынам, яны ішлі наперад, пераследуючы і забіваючы маабцаў. І зруйнавалі гарады, і закідалі ўсе добрыя палі камянямі, і засыпалі ўсе крыніцы водаў, і пассякалі ўсе пладаносныя дрэвы, так што засталіся толькі муры Кірхарэса. І абкружылі горад прашчнікі і закідвалі каменнямі. Калі цар Мааба убачыў, што перамагаюць ворагі яго, то ўзяў з сабой 700 чалавек, валодаючых мечам, каб прабіцца да цара Эдома, і не змаглі яны. Тады ўзяў ён сына свайго першароднага, які па ім меў цараваць, і склаў яго ў ахвяру цэласпалення на муры,
І паўстала вялікая агіда ў ізраільцаў, і яны адразу ж адышлі ад яго і вярнуліся ў сваю зямлю.